Хваленый Иисус Христос! Дазвольце падзелімся з вами дзейнасцю нашай суполкі, нашай парафіяльнай суполкі Карытас. І на пачатку нагадаю, быць можа, хтосьці пачуе ўпершыню, што гэта такое, чым займаецца гэта арганізацыя. Рэлігійная місія, дабрачыннае таварыства, дабрачыннае каталіцкае таварыства Карытас, канферэнцыі каталіцкіх біскупаў у Беларусі ў нашай краіне, існуе на працягу 20 гадоў. Карытас, назва, ад лацінскага слова «карытас» азначае «міласэрная любоў». Таварыствы суполкі Карытас ёсць ва ўсіх дыяцэзіях Беларусі, у абласных гарадах. А парафіяльныя суполкі Карытас ёсць пры касцёлах Мінска, Нясвіжа, Капыля, Мар'інай Горкі, Заслаўя, Лагойска, Маладзечна, Нарачы, Буцлава і Столбцаў. У рабоце Карытас надаецца асаблівая ўвага дзецям-сіротам, інвалідам, малазабяспечаным асобам, пенсіянерам, шматдзетным, няпоўным сем'ям, а таксама ўсім тым, хто апынуўся ў цяжкай жыццёвай сітуацыі, незалежна ад іх рэлігійнай, палітычнай, нацыянальнай і расавай прыналежнасці. Арганізацыя Карытас існуе дзякуючы ахвяраванням і адкрытасці людзей з усяго свету, дапамозе матэрыяльнай і духоўнай, дзякуючы валанцёрам, людзям, якія добраахвотна займаюцца бязвыплатнай карыснай грамадскай дзейнасцю, робяць дабро і служаць тым, хто мае жыццёвыя праблемы ці праблемы са здароўем. Суполка Карытас у парафіі святога Казіміра ў Столбцах дзейнічае з 19 лістапада 2022 года. Вось што мы зрабілі за перыяд снежань 2023 год, лістапад 2024. У снежні мінулага года нашы валанцёры разам з сястрой Наталіяй Урбановіч правялі акцыю «Каляды прыносяць радасць». На працягу адвента быў арганізаваны кірмаш калядных вырабаў, выкананых нашымі майстрыхамі, пакецікаў сена з упрыгожаннямі на вігілійны стол, уласнай выпечкі. Валанцёры таксама арганізавалі свята для юных парафіян з прыездам святога Мікалая. Святы Мікалай парадаваў дзяцей салодкімі падарункамі, запрасіў іх за стол з рознымі прысмакамі, выпечкай, цукеркамі, сокамі. У рамках правядзення акцыі «Каляды прыносяць радасць» быў арганізаваны конкурс малюнкаў на тэму «Святая сям'я», у якім прынялі ўдзел 18 юных вернікаў. Для дзяцей удзельнікаў конкурсу валанцёры падрыхтавалі сувеніры ў выглядзе магнітаў з адлюстраваннем нашага касцёла і пакецікаў з салодкасцямі. Для дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі з цэнтра карэкцыйнага развіцця па прапанове валанцёраў і сястры Наталлі 26 імянных падарункаў сабралі ў мінулым годзе дзеці, якія ходзяць на катэхезу. І ксёндз Ігар разам з валанцёрамі адвезлі іх у цэнтр. У ліку маладых валанцёраў арганістка Валянціна, катэхетка Кацярына, гітарыстка Ангеліна, скрыпачка Арына і спевакі касцёльнага хору. Яны падрыхтавалі з дзецьмі і моладдзю батлейку «Прыгоды анёла Тэафіля», якую прадставілі парафіянам 14 студзеня пасля святой імшы. З гэтай пастаноўкай юныя артысты таксама наведалі інвалідаў аддзялення дзённага знаходжання і разам з імі паспрабавалі прысмакі, падрыхтаваныя валанцёрамі. Гэта ў фоку было. Таксама з юнымі акцёрамі нашы валанцёры паказалі батлейку сёстрам назарытанкам і вернікам з парафіі перамянення пана ў Навагрудку, а таксама жыльцам і персаналу Мікалаеўшчынскага пансіяната, якім, акрамя спектакля, адвезлі і салодкія пачастункі. Каб падкрэсліць Божую накіраванасць сваёй справы падчас імшаў, мы заказваем інтэнцыі. За жанчын у дзень 8 сакавіка, за мужчын у дзень успаміну святога Юзафа, за пажылых людзей у дзень бабуль і дзядуляў, за людзей з абмежаванымі магчымасці ў дзень інвалідаў.
Сёлета, напрыклад, 5 снежня запрасілі наведвальнікаў аддзялення дзённага знаходжання каля 30 чалавек на святую імшу ў касцёл, падчас якой будзем маліцца ў інтэнцыі людзей з абмежаванымі магчымасцямі. А пасля ў дольным касцёле плануем арганізаваць для іх салодкі стол. Тэма веры, надзей і любові праяўляецца ў працы нашых валанцёраў, якія падрыхтавалі выставу вырабаў для жадаючых паўдзельнічаць у велікоднай акцыі «Давайце і будзе дадзена вам». З вялікім уменнем і любоўю яны стваралі розныя вырабы, упрыгожвалі галінкі вярбы і афармлялі куток для акцыі, каб была магчымасць падзяліцца велікоднай радасцю з людзьмі з абмежаванымі магчымасцямі. У велікодны перыяд валанцёры наведалі мікалаеўшчынскі пансіянат з упрыгожанымі вербамі, спечанымі невялікімі булачкамі кожнаму жыльцу пансіяната і падарункамі. А таксама наведалі цэнтр карэкцыйнага развіцця дзяцей-інвалідаў. Падчас наведвання цэнтра вельмі прыемна было пачуць з вуснаў дзяцей вокліч «Касцёл ідзе». Самых жа актыўных парафіянаў, удзельнікаў велікоднай акцыі чакаў сюрпрыз ад валанцёраў «Карытас». За ўдзел у акцыях, якія праводзіць парафіяльная суполка, вернікі атрымалі на памяць каляндарыкі з каталіцкімі святамі і магніты з выявай слугі Божага айца Фабіяна. У чэрвені сястра Наталія Урбановіч і нашы маладыя валанцёры арганізавалі летнік «Канікулы з Богам», у якім прынялі ўдзел каля 50 дзяцей. На працягу ўсяго летніка валанцёры гатавалі смачныя сняданкі, абеды, падвячоркі і выпечку. Дзеці былі вельмі задаволеныя. 27 ліпеня ў парафіі адбылося свята бабуляў, дзядуляў і пажылых людзей. Пасля святой імшы ўсе сабраліся за салодкім сталом, дзе гучалі успаміны, песні, праводзіліся гульні. Гэта вось моманты свята. Можа быць, сябе хтосьці знойдзе нават на фотаздымку. І дапамаглі арганізаваць артысты з горак таксама, ну і наша арганістка. На свята таксама завітаў ксёндз Дзмітрый Іваноў. У жніўні валанцёры прынялі актыўны ўдзел у падрыхтоўцы да кансэкрацыі касцёла. Тут ужо, напэўна, папрацавалі дружна і шматлікія парафіяне. 1 верасня з нагоды новага навучальнага года ўсім дзецям валанцёры раздалі наборы ручак і алоўкаў. Трэба адзначыць, што нашы валанцёры працуюць на раскопках і аднаўленні капліцы святога Дамініка, якая калісьці была пабудавана побач са старым касцёлам. Вось можна паглядзець на фотаздымках. Так выглядае месца раскопак цяпер. У парафіі зноў праходзіць акцыя «Дары, дабро і міласэрнасць». Валанцёры прапануюць падрыхтаваць падарункі дзецям-інвалідам, якія наведваюць карэкцыйны цэнтр для дзяцей з абмежаванымі магчымасцямі. Запрашаем да ўдзелу ўсіх людзей з добрым сэрцам. А таксама запрашаем далучыцца да нашай суполкі «Карытас» усіх ахвотных. Дзякуй.